Праз тое, што мой сын дасканала размаўляе па-англійску з амерыканскім акцэнтам, я часта чую: «Чаму ты жывеш у Польшы? Табе трэба пераязджаць у Канаду, ЗША альбо Англію». Чалавек становіцца такім вельмі захаплёным і эмацыйным. Гэта меншавартасць і ўяўленне пра тое, што англамоўныя краіны гэта рай на зямлі, прысутнічаюць заўсёды ў такіх беседах. Людзі паняцця не маюць, якія гэта краіны насамрэч. Усё, пра што яны ведаюць, гэта серыял «Сябры», «Макдональдс», «Каралева Елізавета» і цудоўнае, багатае канадскае жыццё. Я жыла ў Великабрытаніі, Ірландыі і ЗША, і мне там не спадабалася жыць. Большасць людзей ніколі не былі ані ў ЗША, ані ў Англіі. Нават калі яны туда паехалі, часцей за ўсё гэта турызм, і яны бачаць самае найлепшае. І яны вымушаны абапірацца на брэндынг папулярнасці. І мы ўсе ведаем, што англамоўныя краіны маюць каласальныя бюджэты, каб проста вадзіць людзей за нос. Вітаю вас, сябры, мяне завуць Святлана Петухова, я даследчыца і пісьменніца, і я працую з тэмамі посткаланіялізму, мовы, нацыянальнай ідэнтычнасці і таксама сацыяльна-палітычных працэсаў у Беларусі і ва ўкраіне. І я хачу бачыць гэтыя краіны дэкаланізаванымі, вольнымі, незалежнымі і моцнымі. Як свет бачыць нас, гэта не тэорыя, і гэта робіцца не проста так, з паветра. Гэта пытанне нашага выжывання і суверэнітэту. Тут я папрашу паставіць падабайку відэа і напісаць каментар, таму што беларускамоўнае змесціва не падтрымліваецца тэхналагічнымі платформамі. Што ж такое індэксы папулярнасці і рэпутацыі краін? Так, існуюць сапраўдныя індэксы, у якія краіны хочуць папасць на больш высокае месца. Гэта не рандомнае пападанне, гэта тысячы спецыялістаў, разумнейшых людзей планет, якія сядзяць і думаюць, а што ж нам такое зрабіць, каб людзі глядзелі на нашу краіну пазітыўна. Але, на жаль, людзі гэтага не разумеюць і не ведаюць вельмі часта. Я таксама гэтага не ведала. Людзі думаюць, што вось Бейонсе, напрыклад, стала нумар 1, таму што яна добра спявае. Людзі думаюць, што ведаюць пра ЗША рандомныя факты, таму што гэта такая цікавая краіна, а не таму, што на яе папулярнасць траціцца кожны год мільярды долараў. Вельмі цікава, што гэтыя рэйтынгі як бы паказваюць, хто зараз самы прывабны з краін, дзе найлепшая культура, дзе самая моцная эканоміка і самыя цікавыя, прыязныя грамадзяне. У чым абсурд гэтага становішча? Індэксы вымяраюць не рэальны стан рэчаў, а хто сколькі уклаў мільярдаў у сваю папулярнасць. Калі мы возьмем верхнія радкі такіх рэйтынгаў, там дзесяцігоддзямі будуць знаходзіцца самыя багатыя заходнееўрапейскія дзяржавы: Японія, ЗША, Канада. Чым больш у краіны грошай, чым даўжэй яна валодала рэсурснымі і медыйнымі рычагамі, тым вышэйшы яе індэкс прывабнасці. Чым больш такая краіна вытрачае на культуру і корміць сваіх культурных дзеячоў нармальнай, чалавечай, годнай зарплатай, тым больш вы будзеце ведаць пра гэтую краіну. І часцей за ўсё гэтыя краіны будуць былымі альбо сучаснымі імперыямі. Імперыямі, якія стагоддзямі выкарыстоўвалі рэсурсы акупаваных народаў, інфраструктуру, брэнды, інстытуты, таленты, глобальныя медыа. А цяпер гэтыя ж індэксы выдаюць вынікі як бы за прыродную прывабнасць і высокую культуру. Звычайна, што наадварот, краіны, якія прайшлі праз каланізацыю, генацыды, войны, выцісканне мовы, разбурэнне інфраструктуры, аўтаматычна апынаюцца ў ніжняй частцы спісу. Здаецца, што рэйтынгі караюць краіны за траўмы, якія нанеслі ім самыя багатыя першыя радкі. І, канешне, супер цікава тое, што методыка такіх рэйтынгаў заснаваная на банальнай пазнавальнасці. Таму што чалавек у іншым кутку света паставіць больш высокую адзнаку краіне, пра якую ён чуў з дзяцінства праз кіно, музыку, тавары, сервісы, турыстычныя буклеты. А пра каго гэты чалавек часцей за ўсё чуў? Пра тых, хто валодае глобальнымі медыа-кангламератамі. І гэта такое кола пекла. Багатыя краіны становяцца папулярнымі, бо яны багатыя і вядомыя, а вядомыя яны таму, што яны багатыя. Для такіх краін, як Беларусь і Украіна, гэтая сістэма стварае глыбокую інтэлектуальную пастку. Нас намагаюцца запхнуць у чужую метрыку,
прылепіць да чужой імперыі, дзе мы ніколі не зможам выйграць, таму што мы не гуляем па сваім правілам. Нам кажуць, што не, гэта ўсё чэсна, проста паляпшайце імідж, працуйце над брэндам. Але як можна працаваць над брэндам, калі наша краіна знаходзіцца пад акупацыяй у розных формах? Нашыя мовы спрабуюць сцерці, а гісторыю ўвесь час перапісваюць. Трэба зразумець, што такія індэксы гэта не нейтральная статыстыка. Гэта інструмент захавання існуючай іерархіі свету, дзе імперцам дастаецца статус культурных флагманаў, а імперскім ахвярам роля бязлікіх статыстаў на перыферыі. Такім чынам, краіны самыя моцныя і багатыя абараняюць статус-кво. На самой справе індэксы папулярнасці вымераюць не рэальную каштоўнасць краіны ці яе народа, а яе долю ў глобальным капітале і пазнавальнасць яе брэнда. Я лічу, што наша каштоўнасць ствараецца не маркетынгам, а нашай барацьбой за свабоду, нашай супольнай працай і здольнасцю супрацьстаяць каланіяльнаму гнёту, як гэта зрабіла Украіна. Я лічу, што Украіна, напрыклад, гэта абсалютна унікальная краіна на сённяшні дзень, якая парвала ўсе стэрэатыпы пра сябе, пра тое, што называецца абаронай сваёй краіны, свабоды, сваіх каштоўнасцяў. І што называецца звацца чалавекам, таму што тое, што зрабілі украінцы, з'яўляецца абсалютна неардынарным. Гэта ўзровень цуда. Але на міравым узроўні мы ніколі не пабачым, што Украіна зараз number one. Таму што іншым гульцам гэта невыгадна. Вы ведаеце, пра каго я. Што трэба нам зразумець? Не трэба закохвацца ва ўсё, што блішчыць. Гэта не ўсё золата. Трэба зразумець, што мы накормлены той культурай, у якой былі грошы, каб мы, седзячы ў сваіх кватэрах альбо спацыруючы па вуліцы, у гэтых гульцоў былі грошы, каб мы пабачылі гэты альбом, гэты банер, гэты новы фільм, гэтую драму ў тэатры і так далей. Зараз мы ствараем нашу незалежную беларускую, украінскую медыяпрастору з нічога, з нуля. Мы толькі зараз укладаем фундамент для будучых пакаленняў. Звычайна, што ў нас не будзе такіх бюджэтаў, звычайна, што ў нас не будзе такіх зорак за ноч, якія робяцца. Але я лічу, што на захад і на ўсход трэба глядзець, каб браць лепшыя прыклады ў розных сферах жыцця чалавека, а не закохвацца, а не капіраваць проста слепа. У нас свая самабытная, нармальная, годная культура, якую трэба проста развіваць, якую трэба проста уліваць мільярды долараў. І яна будзе свяціць другім людзям, і ў яе будуць закохвацца. І яна будзе надыхаць людзей, так як нас надыхаюць культуры, якія на сённяшні дзень вельмі добра раскручаны. Дзякуй, што паглядзелі гэта відэа, падпішыцеся на канал, паставце падабайку і напішыце мне штосьці цікавае ў каментарах.